Прывітанне, вы ў эфіры беларускай свабоды, і сёння мы ў нашым жывым тэлеэфіры абмяркуем вынікі Дня волі стагоддзя адзначэння Беларускай Народнай Рэспублікі. Я Віталь Цыганкоў і моя калега Александр Рынько разам з сваімі гасцямі зададзім пытанне пра тое, як яны ацэньваюць гэтае святкаванне. І сёння з намі ў студыі Алена Таўстая, сустаршня руху «Разам», Павел Белавуз, кіраўнік крамы «Сімвал Бай», і Юрась Губарэвіч, старшыня руху за свабоду. І я думаю, варта будзе пачаць пытанне першае зададзім Алене. Вы прыйшлі в адрозненне ад всіх, хто адрозненне ад пераважнай большасці, якая святкавала менавіта каля опернага, вы прыйшлі ў нядзелю 12 гадзін на Якуба Коласа. І вы ведалі, што вас там затрымаюць, вас там затрымалі. Які быў, скажем, сэнс в гэтым вашым чыне, в гэтым вашым дзеянні? Што вы хацелі паказаць сваім прыходам на Якуба Коласа? Дзякую, па-першае, за запрашэнне сюды, за магчымасць тут быць, за магчымасць выказаць падзяку і корэспандэнтам радыё «Свабоды», которые працавалі у гэты час на плошчы Якуба Коласа, якія таксама былі затрыманыя, і гэта таксама іх мужная праца. Падзякаваць усім людзям, якія прыйшлі на падтрымаць марш годнасці і волі. Канешне, у нас заставаўся невялічкі шанс на тое, што ўлада ўсё ж такі будзе ў стане прымаць цвярозыя рашэнні і ўсё будзе цывілізавана. На жаль, так не адбылося. Марш годнасці і волі менавіта меўся сваёй мэтай паказаць, што народ ён таксама ёсць суб'ектам улады. І народ, які прыйшоў, гэта былі не толькі сябры руха салідарнасці «Разам», не толькі сябры іншых арганізацый, там былі проста людзі, которые не абіралі гэтую ўладу, которые прыйшлі паказаць, што яны не падтрымліваюць, которые просто гонар нацыі беларусаў баранілі там, калі яны прыйшлі. І таксама хочу падзякаваць людзям усім, которые не даехалі да марша. Гэта быў Славомір Адамович, знакаміты наш паэт, сябра руха, который не паспеў даехаць на святкаванне. Гэта Ніна Багінская, которая 9 гадзінаў прасидзела ў Раусе, яна не паспела ні на дыктоўку на ТБМ, которая ладзілася той дзень, ні на святкаванне. І яшчэ шмат сябраў, которые не патрапілі на свята. Я таксама хацела патрапіць на свята, бо насамрэч для мяне няма такога супрацьстаяння, няма гэтага пытання было і ўнутры аргкамітэта. Гэтае пытанне не апазіцыі, гэтае пытанне навязанае нам уладай. Альбо. Для мяне гэта рэчы, якія адно вынікае з другога. Я вельмі ўдзячна ўсім, хто прыйшоў на марш. Канешне, я вельмі шкадую, што да свята мы не дайшлі. Пра гэта таксама шкадуе моя маці і моя дачка. Мы думалі ўсей сям'ёй прыйсці на святкаванне. На жаль, моя дачка ўсе гэтыя 8 гадзінаў прастаяла пад Раусам. Яна проста стаяла з перадачай, з тэрмасам, там, з весны, з хлопцамі і дзяўчынамі. Як разумею, вы чакалі, што суд, магчыма, нават прысудзіць вам пэўныя суткі, так? Так, улада ў нейкім роздуме зараз знаходзіцца. Нас выпусцілі учора пад подпіс наяўку сёння о 12-й. На суд у савецкі, суд Савецкага района, сама назва гаворыць шмат пра што, пра сённяшнюю ўладу. Сабраліся ўсе людзі, амаль што, которые учора былі. Нам аб'явілі, што нашыя пратаколы не паступілі з суда, з Рауса ў суд, і ці будуць увогуле суды, ці не, пакуль невядома. Алена, дзякую вялікі, вы пачалі якраз са сваіх уражанняў. У мяне таксама ёсць свае асабістыя ўражанні ад таго, што ўчора адбывалася. У мяне яны, канешне, іншыя, таму што я не была на плошчы. І для мяне гэты дзень пачаўся менавіта са свята. Я бачыла гэтыя, пусть 10 тысяч чалавек, ніхто не ведае дакладную лічбу, 10 тысяч, ці 50 тысяч чалавек, ці 50 плюс тысяч чалавек. Але ўсе гэтыя дзесяткі тысяч людзей, якіх я бачыла, для іх гэта было свята, можа быць, упершыню за доўгія гады. Бо той фармат, які адбыўся на плошчы, мы былі гатовыя да яго, мы ведаем, што так бывае. І, у прынцыпе, гэта той такі звыклы дзень волі, які мы бачылі шмат гадоў. Тое, што адбылося ўчора, дзякуючы Паўлу, дзякуючы насамрэч тым людзям, якія туды прыйшлі, гэта упершыню свята. Але ўсё адно было такое дваістае адчуванне
самое неприемное, самое такое абсурдное, абсолютно Несвяточнае свята, незразумелае, не святочнае, гэта то, вот эти рамки, якія былі, за якімі затрымлівалі людзей. І у мяне застаецца дагэтуль пытанне да арганізатараў: вы калі дамаўляліся з уладамі, вы перад тым, як запрашаць туды людзей, вы казалі: прыносьце чырвона-белыя сцягі, прыносьце пагоні, ўсё будзе бяспечна, ўсё дазволена, улады дазволілі. Людзі шчыра туды прыйшлі, процьма была чырвона-белых сцягоў, я не памятаю, каб было так прыгожа ў Менску. І вот яны выходзяць за гэтай рамкі, іх затрымліваюць брутальна, прычым затрымліваюць. Мы бачылі, як там жанчыну просто кідалі на зямлю. Ведалі пра гэта? Я пачну з таго, што нешта ў нас атрымалася, але зразумела, шмат ёсць пытанняў, палак у калёсы, пра якія мы не казалі ў пэўныя моманты падрыхтоўкі да мерапрыемства. Наша задача была правесці. Назло ўсім крытыкам, якія і мяне палівалі брудам, і спадара Юрася, наша задача была правесці легендарнае масавае мерапрыемства, якое скончылася б як мага з меншай колькасцю затрыманых. Але палак у калёсы было шмат. Мінгорсправка возьмем. Усе нас крытыкавалі, чаму няма рэкламы па горадзе візуальнай. Нам спачатку далі прайс, выставілі кошт, пасля праз некалькі гадзін кажуць, месцаў няма. Я дакладню, гэтыя палкі уколы, яны пачаліся пасля нейкага перыяда, пасля нейкага можа выступу Лукашенко, ці яны былі ад пачатку? Яны ўвесь час былі нейкі. Напрыклад, Мінгорсправку возьмем. Пасля, напрыклад, Белтэлекам, мы звярталіся да Белтэлекама, каб вылучылі нам лінію пад трансляцыю, каб весці трансляцыю, жывую трансляцыю, асобную лінію, як яна там называецца. Пасля размаўлялі з аператарамі сувязі, якія таксама былі не супраць падвысіць магутнасць сувязі. Але яны былі не супраць, але пасля ім сказалі: не трэба. Былі пытанні ў нас таксама са сцэны, з гукам. У пэўныя моманты быў ціск, у тым ліку на пастаўшчыкоў абсталявання, былі пытанні з генератарам. Увесь час узнікалі нейкія вось такія непрыемныя моманты, якія даводзілася абыходзіць, вырашаць, пераконваць людзей, што гэта не страшна паставіць абсталяванне на гэтае мерапрыемства. Пасля тое ж пытанне з затрыманнямі за сімволіку. Прагаворана было. Я асабіста не быў на сустрэчах, спадар Юрась быў на сустрэчах, што людзі могуць сімволікам быць, і дайце ім спакойна пасля разысціся, не чапайце нікога. Пра гэта гаварылі, і нас запэўнілі, што так будзе. Іншае, напрыклад, пытанне, што спачатку за некалькі тыдняў было прагаворана, што ў 19 да 19 мерапрыемства, але нам дадуць 20-30 хвілін, каб мы спакойна, калі не будзем упісвацца ў час, дадуць. Пасля за некалькі гадзінаў мы даведваемся, што кажуць 18:58, жорстка вы павінны ўсё скончыць. І вось гэтыя палкі ў калёсы, такія непрыемныя, вось, як сказаць, дробныя зачэпкі. Да, дробныя зачэпкі і даволі недробныя. Яны былі ўвесь час, але мы стараліся гэта апускаць, каб ўсё ж такі дасягнуць галоўнай мэты, каб мерапрыемства прайшло і прайшло сапраўды на добрым узроўні, новым для Беларусі. Ваша палітычная ацэнка ўсяго таго, што адбылося на фоне таго, што ўсё інфармацыя, якой мы ведаем, не будзем яе пералічаць, і свята, і затрыманні, і пэўны, скажем так, рознагалоссі апазіцыі напярэдадні падчас гэтага. Всё гэта якой вынік прывяло? В принципе, вернусь до этой темы, то, что мы гарантовали, то, про что мы казали, оно по великому рахунку справдилось. Мы казали, что можно будет користаться национальной символикой на самим мероприемстве, и ніводнага пытання ні да аднаго з удзельнікаў не ўзнікла. Ось на гэтай тэрыторыі свабоды, бо учора Беларусь мела хай невялічкую кропку, там 300 на 300 метраў, але там, дзе людзі маглі адчуваць сябе вольна, дзе яны маглі слухаць сваіх музыкаў, размаўляць сваёй мовай, быць пад сваёй сімволікай. Натуральна, і тут няма ніякіх сумневаў, што ось за гэтымі рамкамі заставалася лукашэнкаўская Беларусь. З усімі тымі затрыманнямі, пачынаючы з людзей з рэгіёнаў, якія не здолелі даехаць, з тых, хто быў затрыманы на плошчы Якуба Коласа, і там нічога не змянілася. Мы неслі адказнасць за свята, мы яго арганізавалі годна, наколькі магчыма. І вось пытанне, ці ёсць тут адказнасць арганізатараў за тое, што людзей пасля свята затрымлівалі сімволікай ўжо на вуліцах горада, на той тэрыторыі лукашызма. Бо калі сёння я зараз возьму ў вашай рэдакцыі сцяг бел-чырвона-белы і пайду адсюль на праспект, ці будзеце вы за гэта адказны, за маё затрыманне? А яно напэўна ж надарыцца. Таму ацэнкі можна даваць розныя. Вас не выпусцім са сцягам просто на месцы затрымаем. Застанусь у вас. Ацэнкі можна даваць розныя. Улада сябе паводзіла вельмі сумбурна і часам непрадказальна. Бо, канешне, можна было чакаць розных правакацый і на самой пляцоўцы. Но тут яны пайшлі фактычна на выкананне ўсіх дамоўленасцяў.
Тое, што рабілася па-за пляцоўкай, ну, это звычайная практыка. Але зноў-такі ўвечары і сённяшні дзень людзей, якіх там дзесяткамі затрымлівалі, пазаблакавалі, пасля адпускаюць. Да некаторых нават ужываюць нейкую амністыю. Тут праваабаронцы ўвогуле ў шоку, што гэта такое, калі людзі, атрымаўшы па суду суткі, яны вызваляюцца, яшчэ не адбыўшы нават там некалькіх дзён. Ну, мне здаецца, гэта нейкі ўжо палітычны працэс. І як вы ацэніце, ці гэта вмешальніцтва захаду, то, што вось і само, скажем, мерапрыемства прайшло так даволі спакойна, і вось цяпер то, што пасля затрыманых адпусцілі, ці гэта ўлада неяк запланавала так? У ўсяго этого было некалькі адрасатаў. Перадусім, канешне, публіка ўнутры, тыя прыхільнікі незалежнасці, якім улада сказала так, па гэтых пытаннях мы з вами гатовы размаўляць, можа быць на нашых умовах, але ўжо зараз мы адкрыты да гэтага дыалога. Сілавыя структуры, для якіх было шок, як это учора ім яшчэ нашы арыенціроўкі там на паперах клалі на стол, што затрымаць Губарэвіча, затрымаць Лебедзьку і так далей, а сёння мы сядзім за адным сталом і размаўляем, як бяспечна правесці гэта свята з кіраўніцтвам гарадской міліцыі. І ось, як ваше ўражанне, дарэчы? Не было ўражанне на той момант дзелавой размовы па канкрэтных тэмах. І гэтыя нармальныя людзі сёння за адным сталом нармальныя, заўтра яны вернуцца да сваёй ранейшай практыцы. Ніводны там мускул на твары не дрогне. Але для іх Лукашенко таксама мусіў зрабіць пасыл, што ўсё пад кантролем. Гэта не ён згубіў уплывы і не апазіцыя на яго, не захад націснуў. А вось так, на сёння такі фармат, ну калі заўтра будзе загад усіх іх затрымаць, вы іх затрымаеце. І трэці адресат гэта непасрэдна захад. Так? Пасля мясцовых выбараў трэба было паказаць нейкі прагрэс. Каб забыліся пра тыя падзеі ў лютым, пра все фальсіфікацыі. Ну вот, калі ласка, крок насустрач грамадзянскай супольнасці, палітычнай апазіцыі, можна праводзіць мерапрыемства, канешне, ізноў у тых рамках, якія абгаварылі прадстаўнікамі ўлады. Спадараю Руся такое выдатнае, конечно, палітычна-аналітычнае тлумачэнне, але мне ўсё ж здаецца, што ўзровень адказнасці ён такі, які чалавек сам на сябе бярэ. Вот што ці будзе аказана нейкая дапамога тым людзям, якіх вот затрымлівалі пасля таго, як яны пакінулі свята, ці пацікавіліся арганізатары, колькі людзей затрымана, што ім трэба. Вот я ведаю, учора ў Фейсбуку там да вечара шукала сястра свайго брата, які заслаў, я прыехаў на свята, адмовіўся сняць сцяг, і яна не ведала, што з ім. Я могу сказаць, што, напрыклад, учора, калі скончылася мерапрыемства, той же Эдуард Пальчис, он не паехаў да хаты там спаць, адсыпацца. Ён паехаў прывітаць на волі Некляева і Статкевіча. Хаця той же Некляев, ну, не Некляев, а Статкевич на нас сказаў, што мы канцэртная апазіцыя, што мы там шаўкі ўлады, ну, розныя непрыемнасці ў наш бок, хаця мы прынцыпова ўсё мерапрыемства, увесь сцэнар рабілі так, як бачылі мы гэтым важна. Мы ведалі, што гурт «Дзецюкі» ніколі не выступаў у Менску з вялікім канцэртам дазволеным. Мы зрабілі, не націснулі, а зрабілі так, каб гэты гурт выступіў, бо гэта важна, бо гэта апошні забаронены гурт у Беларусі быў, які меў праблемы з канцэртамі. Спадзяюся, вось наступны канцэрт в Рэпабліку, іх будзе, дзе яны лёгка збяруць 1000 чалавек на канцэрт. Добра. І, дарэчы, вось пра палкі ў калёсы. Дзецюкі маглі і не выступіць на сцэне, бо да гэтага яны выступалі ў Слуцку у 13-14 гадзін. Вакаліст гурта Дзянісу. Са Слуцку яны ехалі на Мінск. Арганізатару дазволенага канцэрту ў Слуцку затрымліваюць, трымаюць некаторы час. І добра, што мы Дзянісава адправілі на іншай машыне, на якой яго было у гэты момант не было ў гэтай машыне, якую затрымалі. І ён даехаў да канцэрту, выступіў, а ён мог бы таксама не даехаць. І гэты гурт мог бы ці не поўным складам выйсці на сцэну, ці наогул не выйсці. Таксама можна сказаць, што палкі ў калёсы. Ірась, вось можа асноўнае такое пытанне, якое напярэдадні паўставала свята і пасля яго, гэта якая все-таки задача апазіцыі, якую ролю, ну скажем, ввогуле палітычна бачыце сённяшняя апазіцыя? Ці все-таки то, як большасць людзей ад яе чакае, ну многія, хто заяўляюць, што яны чакаюць змагання все-таки з цяперашняй уладай, ці гэта, ну, нейкая пераход в нейкі статус НЖО, нейкі статус структур грамадзянскай супольнасці, якія арганізоўваюць канцэрты, адыход ад актыўнай палітыкі, і вот то, што, як выразіўся, як назваў Павел адно з такіх мінушак, канцэртная апазіцыя. Ну, это якраз тэма для асобнай вялікай дыскусіі, ну, калі сказаць агулам, апазіцыя бачыць Беларусь іншую, не такой, якой бачыць і будуе сённяшняя ўлада. І мы робім всё магчымае па розных накірунках, каб мяняць сітуацыю. Канешне, самы лепшы быў бы спосаб прыйсці самім да ўлады, но для этого трэба свабодныя выбары.
Каб люди проголосовали, мы взяли большасць вось гэтай палаце прадстаўнікоў ці Верховным Савеце, атрымалі прэзідэнцкую пасаду і рэалізоўвалі сваю палітыку. Калі на сёння гэта немагчыма, то давайте рабіць тыя крокі, дзе іх можна рабіць. Нацыянальнае пытанне, пра якое мы заўсёды казалі, што трэба вяртацца да гісторыі, да сваіх каранёў, сімволікі, мовы і так далей, улада нібыта дэманструе жаданне нас пачуць і зрабіць крок насустрач. Мы там робім крок насустрач. Калі назаўтра это будзе пытанне смяротнага пакарання, зробім там нейкія крокі насустрач, каб смяротнае пакаранне адмяніць. Выглядала бы глупа сказаць, што не, мы не гатовы дыскутаваць на гэтую тэму, покуль, напрыклад, не адбудуцца свабодныя выбары, альбо там не зарэгіструюць якую-нибудь арганізацыю. В кожнай тэме можна нешта рабіць, каб мяняць сітуацыю. Там, дзе мы можам націснуць, альбо там, дзе ёсць пэўны настрой з боку улады эту сітуацыю мяняць. Алена, напэўна, вам стратэгія апазіцыі, ці так, як вы бачыце палітычную барацьбу, яна выглядае трошкі з вашого пункту гледжання па-іншаму. Так, тое, што адбывалася учора, ну, па-першае, я хочу выказаць падзяку за тое, што падчас канцэрта гучалі патрабаванні о вызваленні людзей, якія затрыманыя. Мы чулі, так, мы чулі у Мінцэнтру былі рацыі, і частка мы чулі то, што адбываецца там на плошчы, праз рацыі. Вось, мы чулі, як там на сцэне выступалі. Так, я спачатку не магла зразумець, адкуль гэта, потым я бачу, што Мінцэнтр сидзіць, у яго рацыя там на агульнай хвалі. Мы чулі, што робіцца каля опернага тэатра на плошчы, мы чулі гэтае патрабаванне нашага вызвалення, за што вялікі вам падзяка. Вось, насамрэч, людзі задаволены былі тым, як все было арганізавана, і насамрэч, вось, для мяне я яскрава пабачыла, што сённяшняя ўлада, яна якраз прадэманстравала, што з'яўляецца цалкам антыбеларускай уладай. Бо тыя сцягі, якія луналі на плошчы, якія так прыгожа выглядаюць на ўсіх карцінках, которые ішлі з святкавання, гэтыя самыя сцягі, которые былі са мной, яны былі проста, вось, калі рэчы былі пастаўлены на одно месца, то вось это пакуначак са сцягамі, ён быў выкінуты на сметніцу, проста ў смецце. І я калі стала патрабаваць, дзе мае рэчы, і пайшла шукаць сваю гэту торбачку, я выцягнула оттуда і пачала сварыцца. Гэта мае рэчы, которые вы не апісвалі, вы меня іх не изымалі, вы просто топчаце іх і топчаце нагамі. І вось тыя самыя міліцыянты, яны просто паказвалі грэблівае стаўленне, яны здзекаваліся з беларускай мовы. Я не скажу, што там былі нейкія асаблівыя да нас, прымяняліся там спецметады, але яны ўсім сваім выглядам дэманстравалі, што адзіны суб'ект улады ў гэтай краіне гэта дзейны Ну, з рэжым. уладай все ясно, як бы тут Так, я і таму нічога, я лагічна нічога просто працягну. не дададзім пра яе, да? Для мяне вось вельмі важна з'яўляецца момант кансалідацыі апазіцыі. І тое, што менавіта аргкамітэт быў расколаты, і не знутры, ён быў расколаты звонку. Гэта паказвае, наколькі для улады непажадана, каб суб'ектамі ўлады все паказвалі і беларускі народ, і беларуская апазіцыя. Ну, глядзіце, як зараз пішуць у Фейсбуку, там прыводзяць такія прыгожыя карцінкі, што на плошчу, галасаванне прайшло, на плошчу прыйшло 50 тысяч, а на плошчу Куба-Коласа, там, дзе не было канцэрта, дзе быў заявлены пратэст, прыйшло 50 чалавек. Вот вы як адкажаце на гэта, што народ выбрал сам, як бы, якую форму ён хоча все-таки падтрымліваць? Ну, па-першае, канешне же, вельмі паўздзельнічалі на людзей і затрыманне папярэднія, бо інфармацыя пра іх заўсёды ўвесь час ішла. Па-другое, мы і не чакалі, што там людзей будзе... У нас не было ніякага спаборніцтва, што дзе будзе болей. Натуральна, што для людзей людзі цягнуты туды, дзе ім больш комфортна. Таму для мяне, напрыклад, больш цэнна мужнасць тых людзей, которые прыйшлі, бо яны прыйшлі свядома, і яны прыйшлі потым, калі мы 8 гадзінаў з іх бок о бок сидзелі, а там траціна людзей былі каля 30 затрыманых у Савецкім Беларусі, і 1/3, каля 10 чалавек, яны не належалі ні да якіх партый і рухаў. Гэта былі проста людзі. І яны, ніхто з них не шкадаваў, што яны тут. Ніхто не абвінавачваў, чаму нас паклікалі. Яны казалі, гэта ўлада, яна цалкам злачынная. Нам это все абрыдла, мы не хочам, каб так было. Яны прыйшлі свядома. І гэта, пусть гэта будуць адзінкі, мы не чакалі, што іх будзе больш. Але гэтыя людзі, которые прыйшлі бараніць гонар беларускай нацыі. Бо мы святкавалі, што мы святкавалі незалежнасць Беларусі. Дзякуй Богу, мы не частка Расіі, мы не губернія Расіі. Нашы хлопцы не ваююць недзе ў Сірыі. І дзякуй за гэта Богу. Але другая основная грамата ёсць. І тыя правы і свабоды, якія ў яе абвешчаны, яны не рэалізаваны. І беларускі народ, ён хоча жыць все-таки дэмакратычнай, свабоднай, вольнай і цалкам цывілізаванай краіне. Я думаю, тут натуральнае жаданне любого беларуса. Ёсць нашим
Пытанне, да, ёсць пытанне слухачоў, які я трохі перафармулюю. Гэта хутчэй такое выказванне, якое вельмі часта даводзіцца чуць у бок арганізатараў канцэрту і таго, што ўчора адбывалася, што вот дазволілі, маўляў, свабоду на 6 гадзінаў у лагеры. Шмат з гэтым згодны, хтосьці не згодны, але ў мяне да Паўла пытанне такое, вот ты шмат распавёў пра тое, як не проста было гэта зрабіць. Але дзякуючы чаму гэта ўдалося зрабіць? Дзякуючы чаму ўдалося зрабіць гэты дзень волі непадобным на ўсе папярэднія? Першае, што скажу, гэта каласальная падтрымка. Калі мы толькі казалі пра тое, што варта зрабіць вялікае масавае мерапрыемства, каб самі беларусы адчулі сябе унутры гэтай краіны гаспадарамі, каб убачылі, што такіх, як я, як Юрась, як вы, з чырвона-белымі сэрцамі нас шмат. І уяўляеце, што адбылося. Мы пабілі некалькі рэкордаў у гісторыі Беларусі. Першы рэкорд – гэта краўдфандынгавая кампанія. Гэта самая масавая краўдфандынгавая кампанія ў гісторыі Беларусі. Толькі адзін праект падтрымала па мерапрыемствах у Мінску 1100 чалавек, плюс усталёўка шыльды, плюс 3 краўдфанд-праекты, якія таксама набралі больш за 50, 60 і больш адсоткаў сумы. Гэта таксама сотні чалавек. І агулам, па нашых падліках, прафінансавалі гэтыя мерапрыемствы да 100-годдзя БНР каля 2000 чалавек. Гэта не нейкія там замежныя структуры з розных бакоў. Гэта рэальна людзі падтрымалі. Гэта адзін факт. Другі факт – колькасць удзельнікаў. Мы перад мерапрыемствам распаўсюдзілі каля 100 000 рознай прадукцыі. Гэта плакаты, налепкі, значкі, гумавыя апаскі перад мерапрыемствам. У дзень да мерапрыемства мы падрыхтавалі 15 000 буклетаў, што такое Беларусь, 35 000 спеўнікаў і 20 000 праграм. Частка з іх было перад мерапрыемствам раздадзена, але рэальна у дзень мерапрыемства было раздадзена 50 000 асобнікаў рознай прадукцыі. І чаму мы заяўляем пра 50 000 чалавек прыйшло? У нас было 20 000 праграмак мерапрыемства, якія валанцёры раздавалі на ўваходзе. Раздавалі там на сям'ю, 3 чалавекі, адна праграмка, там камусьці паспелі раздаць, камусьці не раздалі. Ужо з 15 до 16 у нас гэтыя 20 000 праграмак скончыліся. Добра, калі адна праграмка патрапіла на 2 чалавек, гэта ўжо 40 000. Але гэта было з 15 до 16, уже не было гэтых праграмак, гэта рэальны факт. Ну і далей людзі то прыходзілі, то сыходзілі, таму мы прыкладна і агучылі лічбу ў 50 000, дакладна не 5 000, дакладна не 10 і дакладна больш, чым 20 000 людзей прыйшло. Плюс колькі людзей нам пісалі са словамі падтрымкі, прапаноўвалі нешта, дапамагчы арганізаваць. І рэальна, каб мы задзейнічалі ўсе магчымыя спосабы камунікацыі, тэлебачанне, прэса, было б яшчэ больш людзей, калі б нам далі большую пляцоўку. І уявіце, мы арганізавалі мерапрыемства за 4 тыдні. За 4 тыдні мы арганізавалі мерапрыемства, якое рэальна арганізоўваецца паўгады. І гэта вельмі спрацавала, па-першае, вялізная каманда. Гэта мы вельмі класна папрацавалі і з палітычнымі партыямі. І я думаю, што і для іх гэта вельмі вялікі крок наперад. Колькі паплечнікаў, я думаю, з'явіцца ў гэтых арганізацый, у партый. Плюс толькі арганізацыі канцэрта ўсяго у розных кірунках, пачынаючы ад фудкорта, сканчаючы усталёўкай сцэны. Агулам уся колькасць людзей, якія прымалі ўдзел у мерапрыемстве, у арганізацыі яго на розных, гэта каля 500 чалавек. Вось якраз на заканчэнне можа нашай размовы трэба трошки паговорыць, паспрабаваць пра будучае, даць прагноз, паколькі сапраўды Павел сказал, наколькі гэта складанае мерапрыемства, што ледзь не месяцы, як мінімум трэба его рыхтаваць, то пункт улежання, які далейшыя планы у той жа і апазіцыі палітычнай і у структур грамадзянскай супольнасці. Сканцэнтравацца на нейкім такім мерапрыемстве, якое праводзіць раз там паўгады, раз у год, і на астатні, скажем, ну, просто не хопіць сілаў, ці такое сканцэнтравацца на больш паўсядзённай барацьбе, але менавіта тое ж самае пытанне застаецца, што сутнасцю ўсё-такі застаецца палітычная барацьба процістаяння, ці сутнасцю застаецца такія вось, ну, скажем, акцыі, якія ўлада дазваляе і па тых ці іншых прычынах, а можа не дазволіць па тых ці іншых замежна-палітычных прычынах, і тады, што калі яна не дазволіць. Ці будзе 25 пратэстам ці святам, шмат чым залежыць ад пазіцыі самой улады, бо напярэдадні была хроніка 25-гадовай даўніны,
Калі люди выходили на улицы, это было все святочно, проводили некие импрезы великие в зале, и там сидели кіраўнікі державы. Я нагадаю, І 93 год да Лукашенко. 93, Да. так. І это не было протестом, бо это было святом. І трэба памятаць, якая тэматыка. Тэматыка — гэта Беларусь, становление незалежнасці, Беларуская народная рэспубліка і так далей. І чаму тут залежыць ад улады? Калі яна пойдзе насустрач у гэтых пытаннях, калі это будзе введзена ў праграму, калі вернемся да свабоднага выкарыстання нацыянальнай сімволікі, шырокага ўжытку беларускай мовы, калі будуць спраўджвацца тыя ідэалы, закладзены ў гэтых устаўных граматах, то нагода для пратэста знікне. Чаму ўзнік пратэст і чаму ён трывал апошнія годы? Таму што тая мадэль краіны, якую бачыць і будуе сённяшняя ўлада, не адпавядае інтарэсам людзей, якія гатовы адкрыта выходзіць на вуліцу і пратэставаць. Разумееце, можа быць, людзям, якія вось адчулі свята, ну, яны зараз гэты галасы гучаць, яны натуральна адчуваліся, калі выйшлі за межы, і пра гэта мы казалі, за межы гэтых агароджаў, што яны зноў трапілі в лукашэнкаўскую Беларусь, і ўжо ім гэта свята ўнутры нейкага гетта, ну, прабачце, таксама это ўжываецца метафора вельмі часта. Да, свята ўнутры гетта, можа быць, людзей ўжо не задаволіць. Першы раз так, а другі раз яны скажуць, ну, мы не хочам больш, мы хочам внутры ўсёй краіны свята мець, і што тады? Адзін з такіх слоганаў, дэвізаў, які мы самі сабе прыдумалі, гэта ўсё толькі пачынаецца. То бок важна рабіць крокі. Глядзіце, пазітыўныя крокі для саміх беларусаў, якія з'яўляюцца пазітыўнымі, яны і нас на некалькі крокаў робяць мацнейшымі. Цягам вось гэтай падрыхтоўкі адбываецца вельмі шмат якасных падзей, якасных з'яў, якія мяняюць і саміх беларусаў. Уявіце, каб раней хто мог уявіць там год-два назад, што адзін з самых буйных медыарэсурсаў краіны зменіць лога і змесціць туды пагоню. Там, напрыклад, калі казаць пра онлайнер, онлайнер упершыню не замаляваў бел-чырвона-белыя сцягі і апублікаваў вялікі рэпартаж пра мерапрыемства. І, здаецца, 5 разоў пісаў пра ўсё это. Адбылася рэальна кансалідацыя медыа, менавіта незалежных медыа альбо прыватных медыа, якія актыўна падтрымлівалі мерапрыемства, пісалі пра гэта. Вы чакалі, што дзяржаўныя нават ні радка, ні секунды не скажуць пра это свята, якое в цэнтры горада все-таки... Мне падаецца, што зараз нейкая адбываецца, яны не то, што псіхуюць, да, но нейкая такая раздражнёнасць тым, што вось, як так, да, вось мы столькі гадоў расказваем пра іншую Беларусь, там, што яна такая, а тут гэтыя людзі там за некалькі тыдняў робяць мерапрыемства, якое на ўзровень нават лепш, чым свята незалежнасці. І ў іх ёсць такая нервовая раздражнёнасць, у тым ліку нашым поспехам, якія, я кажу, не дзякуючы ім у вялікай ступені адбываюцца, а наперакор, таму што вось гэтыя ідэалы БНР, якія закладзеныя былі 100 гадоў, яны жывуць, будуць жыць, і гэтая ўлада зменіцца, і мы зменімся, і прыйдуць новыя прэзідэнты, новыя міністры, але тыя ідэалы, і вось мы святкаваннем 100-годдзя мы яшчэ раз падкрэслілі, што ідэалы, закладзеныя 100 гадоў назад, яны жывуць і будуць жыць не ў залежнасці ад таго, якая будзе ўлада, жорсткая ці не жорсткая, дэмакратычная, недэмакратычная. Ну, просто хацелі мы, можа быць, працягнуць, але на такой просто высокапарнай і шыкоўнай ноце, я думаю, варта закончыць нашу размову. Мы уже прамаўляем, гаворым, дыскутуем больш як 25 хвілінаў, і сёння ў студыі «Свабоды» былі Алена Таўстая, Павел Белавус і Юрась Губарэвіч, а таксама мы, Александр Дынько і Віталь Цыганкоў. Заставайцеся з «Свабодай», сачыце за нашымі трансляцыямі.